Магілёў на першым месцы ужо ў гэты час. Для таго, каб пераплавіць усё гэтае золата і ўсё гэтае срэбра, потым спатрэбіцца 34 дні. У актавых кнігах дадзенага перыяду сустракаецца толькі адзін баярскі род у горадзе Магілёве. Вітаю вас, гэта Магілёўшчына гістарычная з Алексеем Батюковым. Нагадваю вам падпісвацца на наш канал, задаваць свае пытанні, каментаваць, лайкаць і гэтак далей. Под мінулым роликам не было каментарыяў, дакладней не было пытанняў, былі толькі каментарыі з падзякай. У прыватнасці падзякавалі за то, Наталья Ветрова падзякавала за тое, што надзяляе увагу маленькім населеным пунктам, вёскам. Будзем так рабіць і далей. Калі будзе якая-нибудь вёсачка, село, дворышча трапляць на старонкі крыніц, вось у той час, пра які мы кажам, то, конечно ж, я буду гэта агучваць, як я зраблю гэта зараз. Альбо штосьці будзе мяняцца ў гэтых гарадах, вось як я гэта зраблю зараз. У 1539 годзе упершыню узгадваецца сяло Касарычы у Глузскай воласці. Зараз гэтая вёска на поўдзень ад Глузка. У 1534 годзе мястэчка Галоўчын, тады гэта даволі буйное мястэчка. І, дарэчы, гэта тая самая вёска, которая з'яўляецца самай старажытнай. Пытанне пра гэта было ў нас у паза мінулым роліку. Выйграў Сендер. Звяртаюся да вас, шановны глядач, Сендер, забірайце ваш прыз. Дык вось, мястэчка Галоўчын у гэты час, у гэтым годзе, у 1534 пераходзіць ва ўласнасць Ануфрыеўскага манастыра. Гэта самая старая вёска на Магілёўшчыне, яна была вядомая як Галацічаск. Яшчэ з 1071 года тут адбылася бітва паміж полацкім князем Усяславам Брачыславічам Чарадзеем і князем Уладзімірска-Валынскім і Тураўскім Яраполкам Ізяславічам. Перамог апошні ў бітве Усяслава. Ну, вось так трапіла гэтая вёска на старонкі гістарычных крыніц. Ну, гэта адно з самых старажытных населеных месцаў наогул у нас на Магілёўшчыне. Такім чынам, як вы ўжо зразумелі, як вы ўжо заўважылі, напэўна, мы зараз прасунуліся крыху далей у нашай храналогіі. Папярэднія некалькі лекцый у нас былі, значыць, прысвечаныя падзеям 1525-1529 годаў. Потым я зрабіў рух наперад, значыць, мы увайшлі ў 1530-е гады і зараз крышачку так затрымаемся на гэтым часе. Умоўна акрэслім межы, значыць, 1530-1537 гадамі. Гэта тыя гады, калі закончылася Старадубская вайна, тэма нашых папярэдніх двух ролікаў. Што ў гэты час адбываецца ў Вялікім княстве Літоўскім, ва ўсім свеце, на Магілёўшчыне канкрэтна і ў Магілёве, вось гэтаму будзе прысвечана сённяшняя лекцыя. Магчыма, што частка гэтай тэмы яшчэ пярэдзе і надалей на наступныя тэмы. І пачнем мы, напэўна, з самага важнага шлюба, які адбываецца вось у гэтых храналагічных межах у Вялікім княстве Літоўскім. У 1537 годзе, 18 траўня, маладая, прыгожая, разумная, добра адукаваная, 17, магчыма 15гадовая Барбара Радзівіл. Тут ёсць блытаніна у часе, у даце яе нараджэння. Мяркуецца большасцю даследчыкаў, што яна мела ў гэты час 17 гадоў і нарадзілася яна ў 1520 годзе. Дык вось, Барбара Радзівіл выйшла замуж за 30гадовага Станіслава Гаштольда. Барбара была дачкой, давайте пабачым яе. Барбара была дачкой Юрыя Радзівіла, знакамітага воіна, Геркулеса і Віктора, ад слова Вікторія перамога, гетмана Вялікага княства Літоўскага. Значыць, так, яна дачка Юрыя Радзівіла. Юрый Радзівіл на гэты час самы буйны магнат на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, самы, напэўна, славуты шляхціч, самы славуты прадстаўнік эліты гэтага часу, пераможца ў 30 бітвах, пра гэта я раней расказваў. Юрый Радзівіл у гэты час таксама і самы уплывовы дзяржаўны дзеяч
Ён разам со сваім пляменнікам Янам Радзівілам і таксама з яшчэ адным чалавекам, пра якога я таксама раней узгадваў, Альбрэхтам Гаштольдам, уваходзілі ў склад трыумвірата. Трыумвірат у ВКЛ у вось гэты 1530-е гады вырашаў самыя значныя актуальныя пытанні у Вялікім княстве літоўскім у час адсутнасці тут караля і вялікага князя літоўскага Жыгімонта. Юрый Радзівіл, адпаведна, Альбрэхт Гаштольд разам з Янам Радзівілам складалі вось, уласна кажучы, кіраўніцтва ўсёй дзяржавы ў гэты час. За каго выйшла замуж Барбара Радзівіл? За сына гэтага самага Альбрэхта Гаштольда, за Станіслава Гаштольда. Альбрэхт Гаштольд таксама адзін з самых буйных і багатых магнатаў гэтага часу ў ВКЛ. Такім чынам аб'ядноўваюцца два рады, фактычна, якія і так кіравалі дзяржавай. Пры дапамозе вось гэтага дынастычнага шлюбу гэта мела далёкія перспектывы палітычныя, геапалітычныя, але ўсё памяняецца вельмі хутка. У 1539 годзе, я крышачку забягаю наперад, памірае Альбрэхт Гаштольд, ну, той самы прадстаўнік трыумвірата. Неўзабаве памірае яго жонка, неўзабаве памірае у 1541 годзе Юрый Радзівіл. Неўзабаве у 1542 годзе памірае і муж Барбары Радзівіл Станіслаў Гаштольд. Род Гаштольдаў застаецца без мужчын-нашчадкаў. Барбара не лічыцца, і Жыгімонт ужывае ў дачыненне да маёмасці Гаштольдаў так званае права кадука. Гэта права, паводле которага усе землі, якія засталіся без уласніка мужчыны, яны пераходзілі ва ўласнасць дзяржавы. Барбара Радзівіл у такой сітуацыі застаецца без утрымання, без сродкаў для існавання. Сын караля Жыгімонта, Жыгімонт Аўгуст, прыязджае у ВКЛ для таго, каб дапамагчы Барбары Радзівіл справіцца з яе маёмаснымі пытаннямі. У іх адбываецца асабістая сустрэча, а што будзе пазней, і гэта будзе мець значэнне для ўсёй дзяржавы, у наступных роліках. Што ў гэты час адбываецца ў свеце? У свеце 22 жніўня 1531 года польская армія, якой кіраваў ужо знаёмы нам, ужо не раз названы намі, Ян Тарнаўскі. Дарэчы, Рома Краўченка пад мінулым ролікам нагадаў, што Ян Тарнаўскі з'яўляецца заснавальнікам горада Тэрнополь ва ўкраіне. Дык вось, польская армія пад кіраўніцтвам Яна Тарнаўскага атрымала бліскучую перамогу над малдаўскай арміяй Пятра Рарыша. Гэтая перамога была неверагоднай, хотя бы потому, что колькасць войска польскага было меншая за войска малдаўскага князя у некалькі разоў. Значыць, у палякаў было 12 гармат супраць 50 гармат у малдаван. У палякаў было 4452 кавалерыста і 1167 пехацінцаў, а ім супрацьстаялі 17 тысяч лёгкіх кавалерыстаў. Гэта вельмі вялікая перавага. Самі ўдзельнікі бітвы на польскім баку угаворвалі Яна Тарнаўскага сысці. Яны занялі такую пазіцыю, даволі зручную для іх, на ўзвышшы, каля леса. Значыць, Ян Тарнаўскі загадаў акружыць увесь лагер польскі абозам, ператварыўшы гэта месца ў такую своеасаблівую умацаванне, такую крепасць. Вось давайте з вами пабачым план гэтай бітвы і пабачым гэты абоз. Так, вось першая фаза бітвы. Вось такім абозам акружылі з усіх бакоў лагер, як бачыце, пакінуўшы толькі два выхады, справа і злева, адпаведна. Увесь кантынгент, увесь гарнізон знаходзіўся ўнутры гэтага абоза. Малдаване падышлі сваёй усёй масай, і тут такая была сітуацыя, што Пётр Рарыш меркаваў, што вось зараз палякі дакладна пабягуць, і ён імкнуўся як-небудзь іх ахапіць з усіх бакоў, гэты вось лагер, для таго, каб палякі не ўцяклі ад страху. І яны, як ён сам выказваўся, ён баяўся, што палякі такім чынам скрадуць у яго бліскучую перамогу.
перамогу. Дык вось польскія воіны угаворвалі Яна Тарнаўскага адумацца, лепш схавацца ў лесе. Тут непадалёку у версе на поўнач ад абоза польскага знаходзіўся лес. Ну, можна было сысці сапраўды, але Ян Тарнаўскі сказаў, што тут я альбо пераб'ю усіх ворагаў, альбо памру храбра. І пачаў бітву. Першая фаза. Значыць, артылерія малдоўская падыходзіць да абоза, абстрэльвае, значыць, абоз польскі, выбівае вялікую колькасць павозак. Артылерія польская, значыць, атакуе артылерію молдаўскае войска, каб палякі не ўцяклі, перемяшчаецца да іншай, да другой брамы выязной з гэтага лагера, на што у адказ Ян Тарнаўскі пачынае масіраваную атаку цяжка ўзброенай польскай кавалерыі, которая угрызаецца ў шэрагі лёгкай кавалерыі малдаван і гэтую кавалерыю паціху крушыць. Разбіўшы лёгкую малдаўскую кавалерыю, але, конечно ж, яе не паспеўшы перамагчы, значыць, конніца вяртаецца назад у лагер. Конница польская, пехота польская атакуе артылерію молдавскую і захапіла у выніку гэтай атакі усе гарматы молдаван. І фаза третья, сумесная артылерія польская з вось гэтымі трофейнымі гарматамі молдавскімі атакуюць конніцу молдавскую і наступае рашучая вырашальная перамога, што яна мяняе ў геапалітычнай сітуацыі гэтага часу. Молдова імкнулася аднавіць сваю незалежнасць. Ну, вось на момант непасрэдна да гэтай бітвы Молдова была пад уладай Османскай імперіі. Пётр Рарыч імкнуўся аднавіць незалежнасць. Вось гэтая перамога над польскім войскам магла б спрыяць гэтай незалежнасці і вызваліць па сутнасці ўсю Молдову. Молдова ў гэты час выступае ў якасці саюзніка Габсбургаў і маскоўскай дзяржавы, атакуе Егелонаў, атакуе Вялікае княства Літоўскае, атакуе Польшчу. Гэтае паражэнне яно прывяло да таго, што зноўку Молдова вяртаецца пад уладу турэцкага султана. То бок, адзін з ігракоў на міжнароднай арэне вось у гэтай бітве сыходзіць з гэтай міжнароднай арэны. 1532 год адбываецца такая падзея. Ужо пасля смерці Нікола Макіявеллі была апублікаваная яго асноўная кніга «Ил Принцип», што перакладаецца як князь альбо як гаспадар, кіраўнік дзяржавы. Гэта трактат, у якім Нікола Макіявеллі дае рэкамендацыі па тым, як трэба прыходзіць да ўлады. Ён выдзяляе тры варыянты прыходу да ўлады. Гэта волею лёсу альбо выпадкова, но гэта немагчыма, это не залежыць ад чалавечых намаганняў, поэтому тут няма што абмяркоўваць. І два іншых шляхі пры дапамозе зброі. Ну, гэты шлях дзеліцца на некалькі варыянтаў: пры дапамозе арміі, пры дапамозе ўзброенага паўстання і так далей, альбо пры дапамозе дабрадзецелей. Дык вось гэтыя два шляхі, пры дапамозе дабрадзецелей і ўзброенай, яны дапаўняюць адзін аднаго па меркаванні Нікола Макіявеллі, і ён фармулюе такі прынцып: профеці арматі вінсоно. Перамагаюць узброеныя прапаведнікі. Далей, 1533 год. Іспанскія канкістадоры захапілі імперію інкаў і пакаралі смерцю 13-го правіцеля інкаў Атауальпу. Для таго, каб пазбегнуць свайго пакарання, Атауальпа прапанаваў выкуп запоўніць золатам увесь той пакой, у якім ён утрымліваўся ў ланцугах. Іспанскі канкістадор Франсіска де Пісаро аслупянеў ад нечаканасці, ад велічыні таго багацця, которое яму прапановалі. Атауальпа зразумеў яго вось гэтае аслупяненне як сумненне, як недавер, і сказаў: я табе дам яшчэ і адзін пакой, вот суседні пакой я напоўню срэбрам. Пісаро ўжо трошачкі адышоў ад першага ўражання і сказаў, што ну, але ж суседні пакой-то меншы, чым гэты пакой. Тады Атауальпа сказаў: я напоўню яго двойчы срэбрам. Для таго, каб пераплавіць усё гэтае золата і ўсё гэтае срэбра, іспанцам потым спатрэбіцца 34 дні. Але Атауальпа ўсё-такі будзе пакараны смерцю, паколькі Пісаро палічыў, што калі яго просто так
пакінуць жывым, то ён настигне іспанцаў, іх вельмі мала было ў гэты час у, значыць, краіне інкаў, і пакарае за вось такое прыніжэнне, верне назад сабе ўсё гэтае золата, вырашылі яго пакараць смерцю. Атаўвальпе далі выбар спалення на кастры альбо удушэння, паколькі рэлігійнае перакананне інкаў тады патрабавалі ад чалавека захаваць сваё фізічнае цела. Ён прыняў смерць праз удушэнне, дзеля чаго ён павінен быў прыняць каталіцтва. Ён прыняў каталіцтва, яго задушылі, і вось такая была смерць у інкскага правіцеля. У гэты час. У 1534 годзе французскі мараход Жак Картье адкрыў Ньюфаундленд, высадзіўся на тэрыторыі сучаснага Квебека і, па сутнасці, заснаваў такім чынам Канаду. У 1534 жа годзе парламент Англіі абвясціў незалежнасць англійскай царквы. Гэта пачатак англіканскай царквы, незалежнай ад папы рымскага. Гэтаму папярэднічаў той факт, што Генрых VIII хацеў развесціся са сваёй першай жонкай Кацярынай Арагонскай. Яна не мела ад яго сыноў, яны разам не мелі сыноў, а ён, значыць, закахаўся ў гэты час у Анну Балейн. Папа рымскі не даў яму развода, хоць ужо Генрых VIII ажаніўся са сваёй гэтай, значыць, другой жонкай з Анны Балейн. Для того, каб пераканаць царкву ў сваёй дзяржаве прызнаць яго шлюб, Генрых VIII абвяшчае, ён прымяняе такую тактыку. Ён абвяшчае, што ўсе каталіцкія біскупы здраднікі інтарэсаў дзяржавы, паколькі яны звярталіся да суда, да правіцеля іншай краіны, то бок яны павінны былі падпарадкоўвацца толькі яго судовым рашэннем, а яны звярталіся да папы рымскага. Такім чынам ён абвясціў увесь усю эліту англійскай каталіцкай царквы у здрадзе дзяржавы, і толькі тыя, хто пагадзіўся падпарадкоўвацца асабіста яму, Генрыху VIII, яны ўвайшлі ў склад вось наступнай новай англіканскай царквы. А тыя, хто асудзілі падобнае дзеянне, у тым ліку, напрыклад, англійскі філосаф Томас Мор і іншыя, былі пакараныя смерцю. Такія падзеі адбываліся вось у гэты час у свеце, але звернемся таксама да таго, як развіваецца ў гэты час непасрэдна горад Магілёў. Такім чынам, магутная львяня становіцца на лапы. Так я назваў сённяшнюю праграму. Сапраўды, горад Магілёў – гэта яшчэ не магутны леў. Ён ім стане магутным львом толькі ў канцы 16-го, але больш за ўсё, канешне, гэта можна, гэты выраз падыходзіць да Магілёва з 17-го стагоддзя. А пакуль што гэта яшчэ львяня, ужо магутная, але яшчэ львяня. Мы будзем бачыць літаральна на нашых вачах, як вось гэтая львяня ператвараецца ў льва. Чаму я так кажу? У папярэднім 15 стагоддзі Магілёў наогул яшчэ не горад. Ён як горад, як место наогул не ўзгадваецца ў гістарычных крыніцах. Лічыцца, што адна з першых узгадак Магілёва з пазначэннем места, а место гэта на сучаснай беларускай мове гэта горад. Першая ўзгадка Магілёва менавіта як места адносіцца да 1506 года. Потым, пасля таго, як у Магілёве будзе пабудаваны замак у 1526 годзе, пастаянна Магілёў будзе называцца местам, то бок ужо горадам. Мы такім чынам бачым ператварэнне яго з сельскай мясцовасці ў гарадскую мясцовасць. І давайте ахарактарызуем склад насельніцтва, пабачым маштаб заселенасці горада Магілёва і ўсёй Магілёўскай воласці на гэты час. Зробім такі невялікі аналіз, хто жыве ў гэты час, якімі відамі гаспадаркі займаюцца людзі гэтага часу, кім былі гэтыя людзі, якія жылі тут у Магілёве і ў ваколіцах Магілёва, іх заняткі, іх павіннасці, і вось па чым мы можам прасачыць вось гэтыя прыкметы росту. Так, ну пачнем з таго, што ахарактарызуем насельніцтва ўсёй воласці, на тэрыторыі якой пачынае расці горад Магілёў. Магілёўская воласць, вось увесь гэты сельскі абшар, ён у гэты час засяляецца насельніцтвам адной катэгорыі. Гэта сяляне. Гэта сяляне-даннікі, которые павінны былі плаціць даніну свайму гаспадару, а зямля знаходзіцца ў дзяржаўнай уласнасці. Паступова
будзе адбывацца на працягу 16 стагоддзя і пазней будзе адбывацца працэс запрыгоднівання гэтага сялянства. Таксама у Магілёўскай воласці пражывае прамежкавая праслойка насельніцтва. Прамежкавы статус маюць так званыя гароднікі, альбо іх яшчэ назвалі кутнікі. Гэта людзі, которые валодалі невялікімі надзеламі землі і сенажацямі. Таксама да вось такой прамежкавай праслойкі жыхароў воласці можна аднесці слабажан і кунічнікаў. Іх яшчэ у крыніцах часам называлі суседзі. Людзі, которые хутка увойдуць у склад мяшчанскага насельніцтва горада Магілёва, але пакуль што яны яшчэ дзесьці паміж сельскім насельніцтвам воласці і мяшчанамі ў горадзе, которые толькі-толькі фарміруюцца. У горадзе Магілёве ўжо пасля таго, як Магілёў места становіцца горадам, пражывае магілёўскае мяшчанства. Гэта, напэўна, самая вялікая група насельніцтва, такая кампактная, трывалая група насельніцтва, якая пражывае на тэрыторыі абазначанай намі гэтага абшару. Але мяшчанства па родах сваёй дзейнасці на канец 15 стагоддзя яшчэ не выдзелілася сярод валаснога сялянства і разам з валасным сялянствам нясе ўсе такія ж самыя павіннасці і плаціць такія ж самыя падаткі. Яшчэ не адбылося вось такого катэгарычнага падзелу жыхароў нашага рэгіёна, нашай канкрэтна маленькага рэгіёна, зараз маю на увазе Магілёў і яго бліжэйшыя тэрыторыі, на сялянства воласці і гараджан Магілёва. Яшчэ з 14 стагоддзя, яшчэ з тых часоў, калі Магілёў з'яўляўся ўласнасцю каралевы Ядвігі, пра гэта было ў нас раней. Дык вось, яшчэ з гэтага часу магілёўскае насельніцтва плаціла абавязкова грашовую дань, скотскае срэбра, баброўшчыну, васкавое, плаціла таксама натуральныя падаткі, мёд, баброў і куніц. Павінна было дастаўляць у казну. Што гэта за віды плацяжоў? Грашовая дань – гэта была плата за карыстанне зямлёй. Па сутнасці, даніна, которую плацілі ўсе земляробы гэтага часу. Да такога ж характару можна аднесці і скотскае срэбра. Гэта срэбра за наяўнасць у гаспадарцы цяглых жывёл, скаціны, па сутнасці. Таксама наяўнасць вось гэтага скотскага срэбра сведчыць пра развіццё земляробства і пра перавагу земляробства у асноўных відах гаспадаркі, которымі зараз займаюцца жыхары Магілёўшчыны, Магілёўскай воласці. Побач з земляробствам, як бачым, захоўваліся таксама здабываючыя лясныя і рачныя промыслы, вось тое самае бортніцтва, пчалярства, паляванне, рыбалоўства і баброўніцтва, як частка вось такога рыбалоўства. Гэта ўсё можна ахарактарызаваць як старая форма гаспадаркі, якая сведчыла пра нізкае развіццё вытворчых сіл на стартавым маменце, на 15 стагоддзі, на пачатку 16 стагоддзя. Такая карціна сведчыць нам пра тое, што тэрыторыя Магілёва сучаснага і ваколіц была заселеная рэдка. Тут была вялікая колькасць незаселеных нікім земляў, пушчаў, і гэтая карціна яна будзе назірацца ў нас і на працягу ўсяго практычна 16 стагоддзя. Але у гэты самы час, вось у першай палове 16 стагоддзя, гэта значыць, што ў 1530-е гады мы гэта таксама рэгіструем, у гаспадарку Магілёва ўсё больш пачынае пранікаць гандлёвы капітал. Гэты капітал пранікае ў гушчу мясцовага насельніцтва і ў выніку ўжо ў першай палове 16 стагоддзя, вось па выніку развіцця горада ў 1530-х гадах, тут появіцца свабодная асобная праслойка гараджан, занятых толькі гандлем. Гэта адзначылі. Значыць, такім чынам, усё насельніцтва воласці дзеліцца на некалькі груп. Вось мы назвалі першыя тры, сяляне воласці, кутнікі, гароднікі, кунічнікі, слабажане паміж сялянствам і мяшчанствам, мяшчане горада Магілёва, трэцяя група насельніцтва.
Наступная группа насельніцтва. Так, наступная группа насельніцтва, которую мы выделяем у горадзе Магілёве і воласці, гэта панцырныя баяры і путныя баяры. Гэта тыя самыя служылыя сяляне. Им особенно мы присвячали частку нашей одной программы, поэтому особенно их разглядать зараз не буду, только скажу, что яны, путные и панцирные бояры з Магілёўшчыны трапляют у гістарычныя крыніцы, у актовые документы гэтага часу и постоянно присутнічаюць у актовых книгах гэтага часу. Яны займаюць, по сутнасці, прамежкавае становішча паміж сялянствам і баярствам. По сваім паходжанні яны сяляне, по сваіх основных відах гаспадарання яны сяляне, але яны разам з баярствам адбываюць воінскую службу і паступова яны будуць павышаць свой сацыяльны статус. Яны выдзеляцца ў якасці асобнай паўшляхецкай групы, а потым вельмі часта ім будуць даваць шляхецтва. Наступная пятая группа насельніцтва, которую можна выдзеліць у гэты час, ужо можна выдзеліць у гэты час на Магілёўшчыне і ў Магілёве, гэта духавенства. Паколькі тут ужо ёсць некалькі праваслаўных церкваў. Яшчэ одну групу насельніцтва можна выдзеліць, адзінкавую, яна вельмі маленькая яшчэ ў гэты час, але яна ўжо появляецца у нас. Гэта яўрэі. Яны рэгіструюцца ў 1561 годзе, гэта прыкладна праз 30 гадоў пасля тых часоў, пра якія я зараз кажу, але ў гэты час яны ўжо з'яўляліся уласнікамі, прычым здаўна ўжо з'яўляліся уласнікамі мытных, арандатарамі мытных камор, корчмаў і важняў. Іх яшчэ адзінкі, але вось менавіта перад 60-ми гадамі, а магчыма, што вось з 30-х яны ўжо прысутнічаюць у гарадскім асяродку. Таксама малалікая група насельніцтва, але вельмі важная для Магілёва ў гэты час, гэта баяры. У актавых кнігах дадзенага перыяду сустракаецца толькі адзін баярскі род у горадзе Магілёве і на Магілёўшчыне, ну, вось канкрэтна у Магілёве і ў ваколіцах, гэта род Ільінічаў. Я іх узгадваў раней, нагадаю, гэта род, які паходзіў ад баярына Ільі, які выслужыўся яшчэ пры князі Вітаўце. Частка нашчадкаў таго самага Іллі, частка Іллінічаў, яны займалі высокія дзяржаўныя пасады, частка з'яўляліся буйнымі землеўладальнікамі ў самім горадзе Магілёве. У прыватнасці, у канцы 15 стагоддзя узгадваецца Сідар Іллініч, который атрымаў зямлю сяменчынскую, якая знаходзілася ў Магілёўскім рынку, і з яе, з гэтай зямлі, быў вымераны 21 сялідзібны пляц. Ну, канкрэтней мы не ведаем, дзе гэта каля Магілёўскага рынку, ну, уласна кажучы, у Магілёўскім рынку. Мы ведаем толькі, што вось тут была такая сяменчынская зямля, і вось яна належала, яе у дадатак да раней атрыманых земляў атрымаў вось Сідар Іллініч. І яшчэ трэба вызначыць, ну, не тое, што катэгорыю аднаго чалавека у гэты час, который пражывае, который уплывае тут на падзеі ў горадзе Магілёве і ваколіцах. Гэта намеснік дзяржаўца. У дадзены перыяд, пра который зараз ідзе гаворка, мы ведаем, як яго завуць, гэта Васіль Іванович Саламярэцкі. Я яго раней ужо ўзгадваў. Што за працэсы адбываюцца зараз вось з гэтым насельніцтвам, которое толькі што было характарызаванае ў горадзе Магілёве і ваколіцах. На працягу 1530-х гадоў, наогул усёй першай паловы 16 стагоддзя, адбываецца паступовы рост вытворчасці, рост насельніцтва. Старая форма гаспадаркі, которую я раней характарызаваў, вось такая земляробчая і прамысловая гаспадарка, яна мяняецца і трансфармуецца у наступных накірунках. Інтэнсіфіцыруецца земляробства. Вялікая колькасць мяшчан, баяры, яны пастаянна і вельмі засяроджана зараз развіваюць сваю зямельную гаспадарку. З чым гэта было звязана, крышачку пазней. Далей, у гэты час
лясныя і рачныя промыслы адыходзяць на другі план, але, як ужо было сказана раней, пачынае развівацца, інтэнсіфіцыравацца гандаль і паступова пачынае выдзяляцца рамяство. Вот пра рамёствы, которымі займаліся магілёўцы, напэўна, у наступны раз. Зараз пра тыя прыкметы росту горада Магілёва, которые мы можем зарегистрировать паводле лічбаў. Мы не можем зараз лічбаў, узятых з актавых документаў. Мы не можем зараз сказаць вам, колькі ўсяго насельніцтва было у Магілёве і ваколіцах. Гэта немагчыма, потому что не захавалася канкрэтных крыніц на гэты момант. Ведаем толькі, ну, як бы фінал пэўнага адрэзку часу, што ў 1577 годзе у горадзе Магілёве усіх дамоў разам з папоўскімі дамамі, баярскімі дамамі, як яны называліся ў дакументах, усіх дамоў у горадзе Магілёве будзе 1261. То бок это вот фінал. Гэта ўжо буйны, даволі буйны горад. Яшчэ мы валодаем наступнымі дадзенымі. У 1534 годзе Віленскі сойм прыняў пастанову, паводле которага была зацверджана так званая сярэбшчына. Гэта падатак абсалютна на ўсе ўладанні ў дзяржаве, незалежна ад іх стану. Было вызначена, што з кожнай валавой сахі плаціцца 15 грошай падатку. Валавая саха – гэта, па сутнасці, ўжо такая развітая гаспадарка, якая магла сабе дазволіць, значит, працаваць, араць з дапамогай, значит, запрэжаных валоў, двух звычайна. Значит, і вот гэта, можна сказаць, была развітая гаспадарка. 15 грошей за развитые гаспадаркі, так запомним. 7,5 грошей з кожнай конскай сахі, 7,5 грошей з тых, хто адным валом арэ, альбо не мае рабочай жывёлы, але мае толькі зямлю, альбо не мае зямлі, а мае толькі рабочую жывёлу. Дык такім чынам, вось конская саха, адзін вол, ёсць зямля, няма кім араць, ёсць кім араць, але няма чаго, няма зямлі. Вось такую гаспадарку можна назваць слаба развітай гаспадаркай. Ну і зусім маларазвітай гаспадаркай можна назваць агароднікаў, у которых не было ні зямлі, ні жывёлы, і быў толькі вось гэты агарод для прысядзібнага агародніцтва. Такія гаспадаркі плацілі ў казну 3 грошы. Што Магілёў? Паводле, значит, гэтай сарэбшчыны, паводле тых дакументаў, которые ёсць на гэты час, Магілёў плаціць 40 рублёў грошай, а Магілёўская воласць плаціць 60 рублёў грошай у гэты час. Што гэта за лічбы? У ВКЛ у гэты час функцыянавала трохфактарная грашовая сістэма, якая ўлічвала наступныя, ну, як бы наміналы, наступныя наміналы. Рубель грошай, ён так у крыніцах сустракаецца. Гэта 100 грошай, 100 срэбраных манет. А 1 грош гэта 10 пенезій. Такім чынам, 10 пенезій грош, 100 грошай рубель. У Магілёве, значит, Магілёў плаціць 40 рублёў грошай, гэта значыць, што 4000 грошай сарэбшчыны. Калі б усе гаспадаркі ў горадзе Магілёве былі развітымі, як вот я раней сказаў, калі б гэта былі гаспадаркі, которые маюць кожная валавую саху, то яны, плацячы по 15 грошай, значит, з гаспадаркі, адпаведна, мы маем каля 266 развітых гаспадарак у горадзе Магілёве ў гэты час. Калі ж яны былі слаба развітымі, ну вот як раней я характарызаваў, одна конская саха, там ёсць зямля, альбо ёсць толькі вол. Дык вось, калі б былі слаба развітыя гаспадаркі толькі ў Магілёве, то гэта прыблізна 533 гаспадаркі. Калі ж у Магілёве былі толькі адны неразвітыя, толькі адны агароднікі жылі, то гэта давала б нам колькасць гаспадарак у 1333. Адпаведна, мы павінны колькасць насельніцтва ў горадзе Магілёве
ну, памяшаць паміж вось гэтымі крайнімі лічбамі: 266 развітых гаспадарак альбо 1333 неразвітых. Ну, адпаведна, дзесьці ў сярэдзіне будзе ў нас знаходзіцца лічба 530, там, можа, 600 гаспадарак у суме. Воласць, адпаведна, дае таксама Магілёўская воласць, калі мы ведаем, што яна плаціла 60 рублёў грошай, дае нам такія лічбы, што усяго ў ваколіцах Магілёва працавала прыблізна альбо 400 развітых гаспадарак, альбо 800 слаба развітых гаспадарак, альбо 2000 неразвітых гаспадарак. Па суме той сарэбшчыны, якую плаціць Магілёў у гэты час, горад займае незначнае месца ў параўнанні з такімі гарадамі, як Вільня, Полацк, Брэст, Берасце ў гэты час. Але у шэрагу местаў, у шэрагу гарадоў так званых рускіх земляў, земляў усходу Вялікага княства Літоўскага, Магілёў на першым месцы ўжо ў гэты час, вось канкрэтна ў 1530-е гады. У 1519-1524 годах, як падлічыў Мітрафан Доўнар-Запольскі, прыбытак магілёўскай мытні складаў 333 капы грошай. У 1529-1532 годах 300 коп грошай. Гэтая лічба нам паказвае пра тое, якім з'яўляецца ўжо ўзровень развіцця гандлю зараз у дачыненні да горада Магілёва, прыналежна да горада Магілёва. Такім чынам, мы з аднаго боку маем лічбы колькасці гаспадарак і тых грошай, которые выплачвае Магілёў у казну, што паказвае нам пра рост значнасці Магілёва ў параўнанні з усімі астатнімі местамі, гарадамі, мястэчкамі ў гэтым рэгіёне. З другога боку, мы зараз бачым таксама і вось гэты гандлёвы прыбытак, паток, значыць, грошай, которые праходзяць праз Магілёў пры дапамозе гандлю, што таксама дае нам другую, як бы, лічбу другога характару, якая паказвае нам, дэманструе нам рост, пачатак росквіту горада Магілёва. З чым мы можам гэта параўнаць? Дадзеныя па Магілёву мы можам параўнаць, ну, калі браць такія, значыць, параўнальныя лічбы, мы не можам, канешне, параўнаць з гарадамі заходняй часткі Вялікага княства Літоўскага, і супастаўляльным па сваёй велічыні з'яўляецца толькі горад Менск гэтага часу. Калі у Магілёве вось у 1519-24 годах 333 капы грошай ішло мыта, то у Менску у гэты ж самы час 150 коп грошай, у 2 разы менш. Але у 1529-32 у Менску 550, а ў Магілёве 300. То бок Менск імкліва развіваецца, Магілёў нероўна развіваецца. Напэўна, гэта было звязана з тымі войнамі, которые адбываюцца вось у часы, пра которые зараз ідзе гаворка. Ну і мы пабачым, што ўжо праз 40 гадоў Магілёў будзе даваць, паказваць такую лічбу, як 1150 коп грошай. То бок 40 гадоў праходзіць, а мы маем рост больш чым у 3 разы вось валавага, што называецца, потоку гандлёвага, который праходзіць праз горад Магілёў. Мы ведаем, што ў гэты час два ранейшых асноўных гандлёвых накірункі, которые функцыянавалі у гэтым рэгіёне, гэта паўночна-ўсходні на Маскву, на Маскоўшчыну, на Масковію, і крымска-паўднёвы, крымска-дняпроўскі, значыць, на накірунку Чорнага мора. Вось гэтыя два кірункі, яны паступова пачынаюць адыходзіць на другі план, а паяўляецца адзін новы гандлёвы кірунак, канкрэтна вось у першай палове 16 стагоддзя. Гэта кірунак на гандаль з заходняй Еўропай, чаму спрыяла блізкасць да заходняй Двіны і магчымасць выйсці ў Лівонію прама непасрэдна, а таксама выйсці да Прусіі. Таксама гэты кірунак, ён звязвае горад Магілёў з гандлем з такімі контрагентамі на рынку, як Новгарад, Пскоў, Швецыя, Данія. Размешчаны на шляху, які раней быў вядомы як шлях з Варага ў грэкі, на дняпроўскім вось гэтым гандлёвым шляху, который потым пераходзіць у дзвінскі гандлёвы шлях.
город Могилёў быў транзітнай зонай, але ўжо ў першай палове 16 стагоддзя мы знаходзім у крыніцах звесткі пра існаванне ў Магілёве гандляроў, которые гандлююць шаўковымі таварамі, которые паходзяць з Блізкага ўсходу. Гэта значыць, што магілёўцы былі не проста, горад Магілёў быў не проста зонай транзітнага гандлю, але самі гараджане ўжо актыўна прымаюць удзел у самім гэтым гандлі. Такім чынам, мы зараз рэгіструем пачаткі бурнага росту, мы рэгіструем вось гэта падыманне магутнага львяня пакуль што яшчэ на лапы, калі ён паступова будзе ўжо узвышацца сярод усіх астатніх месцаў, гарадоў, мястэчак рэгіёна. І на гэтым, напэўна, зараз усё. Пазней мы будзем з вами аглядаць тое, якія павіннасці мелі вось гэтыя групы насельніцтва, як яны выконвалі гэтыя павіннасці, што на іх клалася цяжарам, супраць чаго яны супраціўляліся, якімі адносіны былі паміж, магілёўскім мяшчанствам і, напрыклад, тым жа самым Васілём Саламярэцкім. Вось такая ўжо унутраная палітыка у горадзе Магілёве і ў ваколіцах. Тэма наступных праграм. Задавайце яшчэ ваши пытанні, пра што вы хацелі пачуць. Усё, да пабачэння, усяго вам добрага.